Ну, у Лукашэнкі ж ёсць сапраўдная сацыялогія. А я хочу сказаць, што нема. Чаму Лукашенко так баіцца лічбаў? Людзям нічога ведаць не трэба. Як вы думаеце, чыя гэта ідэя была пра 80%? У лічбаў ёсць магія. Колькі ў беларускім грамадстве пасіянарных ябацек? Пойдзеце вы лесам. Беларусы цярпілы? Паўзіце. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння мы размаўляем з вядомым сацыёлагам, колішнім кіраўніком Інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, а сёння старшым экспертам Цэнтра новых ідэй Геннадзем Коршунавым. Геннадзь, вітаю. Прывітанне. Давайте успомнім. 6 чэрвеня 2020 года. Грамадства кіпіць, Бабарыка сабраў рэкордную колькасць галасоў, і тут наша ніва публікуе сенсацыю. У Лукашэнкі рэйтынг даверу 24%, у ЦВК 11%. Вашы думкі і вашы дзеянні, калі гэтыя лічбы трапляюць вам на стол і ведаеце пра іх толькі вы. Узгадаеце, так? Гэта 20-й год, так, для нас, перш за ўсё, гэта электаральная кампанія, але ўсё ж пачыналася з ковіда. Так? І тут я яшчэ больш скажу, калі паглядзець лютаўскія дадзеныя, на лютым быў узровень даверу, па-мойму, 42%. Хужэй правесці антыковідную кампанію, пэўна, было немагчыма, альбо трэба было вельмі моцна пастарацца. Яны злілі. Да? І па лічбах было бачна, што яны натуральна злілі. І грамадства гэта ўбачыла і так адрэагавала. Ува што гэта выльецца пасля, на той час, калі я гэтай лічбы атрымаў, чакаць было складана. Прынамсі мне. Для нас проста гэта быў дакладны званочак, што ўсё пойдзе інакш. Таму што гэта мізер, напэўна. Ці было ў Лукашэнкі калісьці горш за гэтыя лічбы сітуацыя? Можна паглядзець па тых лічбах, што дасяжныя, вось тыя, якія былі ў Інстытута сацыялогіі. Меншых не было. Меней за 40 узровень даверу быў. Меней было у 11 годзе другі квартал. Гэта цалкам таксама вытлумачальна, таму што у нас электаральны цыкл 5гадовы, да? І перад выбарамі улады заўсёды убухіваюць даволі шмат рэсурсаў, фінансавых, інфармацыённых, на тое, каб неяк так падагрэць грамадства, і ўзровень даверу крыху расце. Пасля адбываюцца выбары, рэсурсы прыбіраюцца, грамадства бачыць, што сітуацыя не вельмі, і ўзровень даверу спадае. Вось у 11 годзе мы гэта атрымалі. Да? Але такое значнае падзенне ўзроўню даверу, як даў ковід, такога не было. Калі гэтыя звесткі злілі журналістам, што вы тады перажылі? Таму што мне здаецца, што вам, можа быць, нават страшна павінна было быць пасля такога. Страшна не было. Так, таму што я патлумачу. Ад пачатку мяне была ўстаноўка, што інстытут будзе даваць толькі тую інфармацыю, якая была. Так? То бок праўдзівую. І праз гэта было ад пачатку такое непаразуменне, прынамсі, з прэзідыумам. Так? Вось. Але тады адразу сітуацыю замялі і ўсё. Вырашылі нічога не пушыць, таму што Гусакоў намагаўся сказаць, што як будзе трэба, тое і напішаш. Я кажу, не, вось што будзе, тое і буду казаць. Я так разумею, што гэта даволі такі быў нечаканы адказ майго боку, і адразу было незразумела, а як давіць. І вырашылі, што сітуацыя пакуль не актуальна, давіць не трэба. Вось. Калі пачаўся ковід, таксама мы праводзілі некалькі даследаванняў. І збольшага, насамрэч, людзі былі задаволеныя тым, што татальны лакдаун не ўводзіўся. Калі я не памыляюся, адсоткаў 60-70 казалі, што гэта добра. І, як гэта часцяком бывала, даследаванне прайшло, калі па актуальнай тэме, я дасылаю там у прэзідыум і так далей. Прэзідыум перасылае ў адміністрацыю прэзідэнта, мяне выклікаюць. Я кажу, нормально. Мне кажуць, так, друкаваць так нельга. Давайте, што вы напішыце, што за 80% падтрымліваюць. Я говорю, не 80, а 60. Там 65, напрыклад. А што падтрымліваюць? Падтрымліваюць тое, што не ўвялі лакдаун. Окей. Вось.
Я разумею, што мы адзін аднаго не разумеем. Я кажу, так трэба пісаць, што вось, як ёсць, так і ёсць. Яны кажуць, навошта? І я разумею, што, бляха-муха, як вось, я з Луны, яны там з Юпітера ці адкуль. Каб людзі ведалі. Яны кажуць, не, людзям не трэба ведаць. Неяк так хоп, і ўсё. Говорю, тады нічога друкаваць не будзем. Яны так, ладно. І, так, вось такі рассінхрон, ён быў відавочны, але ён да пэўнага часу мне дазваляў рабіць тое, што я лічыў патрэбным без вялікіх канфліктаў, потому што непаразуменні былі, але вось тыя, з кім я кантактаваў, яны не разумелі, а што далей рабіць, калі чалавек проста не робіць тое, што патрэбна. Вось. І калі дадзеныя пратачыліся ў медіа, да, нашы дадзеныя. Тады былі размовы і з прэзідыумам, і ў адміністрацыі, і з КДБ. Я кажу, слухайце... З усімі? Не, паасобку там. Там больш іх цікавіла не тое, што дадзеныя, а адкуль яны пратачыліся. Так, хто зліў. Вось. І я так разумею, што гэта не з інстытуту і неяк інфармацыйны шум ці так цікавасць. Вось яна зайшла, у свядомасці засталося, але вось ад таго і тады проста было не да інстытуту, не да мяне, таму што на вуліцах падзеі развіваліся нашмат шпарчэй і ўся ўвага была скіравана туды. Карацей, вы не пацярпелі асабіста за гэты злёў? У той час не. А калі пацярпелі? А апошняй кропляй стала... Я перапосціў сабе на старонку выяву Змея Змагарыча. Памятаеце, быў такі трохгаловы цмок ва ўруччы, якога фарбавалі ў бела-чырвона-белыя колеры, камунальнікі перафарбоўвалі. І мне вельмі спадабалася, плюс адно з маіх хобі – гэта цікаўнасць да беларускай міфалогіі. Я думаю, божачкі, які файны сімвол. Я яго сабе захаваю, і калі будзе час, калі я буду пісаць кніжку пра цмокаў, я вось гэту выяву паставлю. І там назаўтра ці паслязаўтра мяне выклікаюць. Што гэта вы такую там сімволіку посціце там туды-сюды? А я сижу яшчэ так і думаю, якую сімволіку, што там? Так, бум-бум. Карацей, кажуць, альбо звальняецеся, альбо мы вас звальняем, і там рэпрэсіі, там вот это. Я думаю, мне было вельмі шкада інстытута, не ў сэнсе арганізацыі, а ў тым сэнсе, што хоць і не так шмат я адпрацаваў, не буду казаць пра людзей, таму што шмат хто ў Беларусі застаўся, але удалося зрабіць канцэпцыю даследаванняў на наступную пяцігодку, накіраваную на даследаванне таго, як лічбафікацыя змяняе грамадства. Насамрэч, гэта трэба было рабіць раней, таму што мне падаецца, што менавіта праз гэта вось гэты рэвалюцыйны выбух адбыўся. Але як змою, калі ўжо рукі дайшлі, тады дайшлі. І я вельмі хацеў, каб вось гэтыя даследаванні працягваліся, каб паглядзець, як там што. І думаю, ідзіце вы лесам, карацей, давайте, падпісваю заяву, звольнюся. Я таксама хочу запытацца пра даследаванні, якія Лукашенко на стол траплялі. Хто яму рыхтаваў лічбы? Якія даследаванні ён атрымліваў? Слухайте, вось вельмі файнае пытанне, і час ад часу ўзнікае ў медыапрасторы ідэя аб тым, што у Лукашэнкі ж ёсць сапраўдныя дадзеныя, так? Ёсць сапраўдная сацыялогія. А я хочу сказаць, што нема. Вось я ўпэўнены адсоткаў на 95, што ніякіх дадзеных няма. Чаму? Таму што фактычна сацыялогію пачалі вынішчаць мэтанакіравана. Зразумела, што заціскалі гэта з нулёвых гадоў, таму што, скажем, на канцы 90-х толькі па Мінску было дзесьці 20 сацыялагічных
І паліталагічныя, электаральныя, маркетынгавыя, якія заўгодна. Так? Зараз такіх фактычна адзінкі па ўсёй краіне. Самыя вядомых, ведаем, Вардамацкага выціснулі на пачатку нулёвых, так? Несыпі пратрымалася яшчэ гадоў 5-6 пасля таго. Апошнія дадзены ў іх, па-мойму, за 15-16 год у іх на сайце. Але самы паказальны момант, насамрэч, гэта знішчэнне, быў такі інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта. Іх закрылі ў 19 годзе. То бок, яшчэ раз падкрэслю, у чым пікантнасць моманту. Гэта была не проста дзяржаўная сацыялагічная кантора. Палова дзейнасці яе была сацыялагічнай. Гэта была кантора пры адміністрацыі прэзідэнта, якая збірала дадзеныя менавіта для адміністрацыі прэзідэнта. Яе вынішчылі. Чаму? Дадзеныя ішлі, напрыклад, у МВД, у КДБ, у адміністрацыю, у некалькі бакоў. Людзі маглі з гэтым нешта рабіць, да? А гэта не трэба. Як сказалі мне тады ў адміністрацыі, людзям нічога ведаць не трэба. І ты такі сидзіш, як? А ім насамрэч не трэба. Разумееце? Гэта разрывае шаблоны ўсе, разрывае мозг, але яны не хочуць ведаць, што адбываецца. Не баяцца самі сябе? Слухайте, Ці не баяцца я думаю, праўды? што хутчэй за ўсё там сапраўды ёсць некалькі груповак, якія маюць розны доступ да цела, умоўна кажучы. Так? І вось нехта рыхтуе там нейкую справаздачу, так? Малюе карціну сусвета для першага крэсла. І тое, што выбіваецца, яно замінае, і яно вызывае шмат пытанняў. Так? Асабліва, калі дае нешта КДБ, можна сказаць, гэта тое, што бачыць КДБ. Так? Калі дае там нешта яшчэ нехта, можна сказаць, што гэта яго меркаванне. Так? Меркаванне, мы тут вось зробім, як яно насамрэч. Сацыялогія – гэта не меркаванне. І ўсё. І, напрыклад, я там такія паперкі рыхтаваў, меней за 2 гады атрымоўваецца, да? Але ў мяне склалася ўстойлівае ўражанне, што іх ніхто не чытае. Чаму? Гэта таксама быў такі дзіўны момант. Паперкі кіраўніцтву заўсёды робяцца невялічкія, так? Гэта там 3-4 старонкі, лепей 2. І каб усунуць туды шмат лічбаў, ты з іх робіш агульны нейкі такі, канструюеш такі індыкатар. Да? Не кожны індыкатар можна зразумець з першага разу. Там караценька расшыфроўваеш, і неяк такі званок з адміністрацыі, і нехта пытае: слухайце, а што ваш вось гэты індекс тут абазначае? Я кажу: слухайце, так я ж ужо год вам дасылаю, мы вось зараз вырашылі спытаць, дык што? Я кажу: гэта. Паклаў трубку і думаю: а як вы раней чыталі? І я разумею, што хутчэй за ўсё гэта ніхто не чытае, таму што ім не цікава. Для іх галоўнае не тое, што адбываецца ў краіне, што адбываецца ў грамадстве, а тое, што кажа Лукашенка. І ўсё. Разумееце? І калі вось гэта намагаешся сказаць людзям, што хутчэй за ўсё, нема ў іх аб'ектыўнай сацыялогіі. Гэта вельмі цяжка зразумець, але хутчэй за ўсё сапраўды яе проста няма. Колькі праўды ў папулярным у 20-м годзе меме пра Сашу 3%? Усе ж ведаюць, што гэта мем. Да? Але калі гаварыць пра тое, што ў сакавіку-красавіку было 24, ці магло па Менску, і таксама па Менску пра 3%, ці магло у верасні-кастрычніку пасля таго, як на крэсце назбівалі людзей, апусціцца яшчэ больш? Я ўпэўнены, што спад быў. І спад мусіў быць вельмі моцным. Наколькі адказаць даволі складана. Зразумела, што не да 3%, так? Але тое, што, скажам, магло ўпасці да 20, 25, цалкам рэальна. Чаму? Таму што, глядзіце, на пачатку электаральнай кампаніі мы фактычна убачылі зніжку вось гэтую, зніжэнне толькі з-за ковіда, выключна. І яна была вельмі моцная, таму што згубіць 10%, дакладна там, па-мойму, 9, фактычна 10, за лічаныя месяцы
гэта катастрофа для нармальнага палітыка. Да? А пасля і дасюль амаль нічога не было зроблена для грамадства. Фактычна адбывалася наадварот. Так? Быў гвалт супраць апазіцыйных дэмакратычных палітыкаў. І вось тады запусціўся працэс, калі да таго ішла такая, я б сказаў, скрытая палітызацыя, да? Таму што хутчэй адбывалася нарастанне грамадзянскага такого сумлення, калі заўгодна. Ці я гэта называю прага да суб'ектывацыі. Людзі адчулі сваю моц, яны ўбачылі, што дзяржава не вырашае праблемы. Дзяржава не абараняе. Стварае ў выпадку Беларусі. Ну, фактычна так. Да? Дзяржава не абараняе ні ад пагрозы ковіду, ні тады яшчэ катастрофы пачаліся невялічкія з вадой, гэтак, не вырашае. Людзі самі, да? Нашмат хутчэй самаарганізуюцца, салідарызуюцца, вырашаюць праблемы. І пад гэта палітычная кампанія, электаральная кампанія, і людзі кажуць, а навошта такая дзяржава, навошта такі палітык, які нас не абараняе, пытанні не вырашае, эканоміка гаршэе, а можа сапраўды мы самі. І тое, што вылучыліся тут тыя палітыкі, якіх раней не было, гэта ім дазволіла вось тую надзею, якая нараджалася, падняць на вельмі высокі ўзровень, за якім людзі пацягнуліся і пайшлі. Плюс яшчэ адзін такі фактар з гэтымі лічбамі. Як я ж кажу, я на лецішча ездзіў і на гэтых прыпынках транспарту сцяком слухаў, што людзі кажуць. Яны кажа, адзін аднаму казалі, ну, напісаў бы там 50%, 60%, ну, 65%, ну, куды 80%? То бок, вось, просто, што накіпела, людзі ачмурэлі ад таго, як можна так нахабна ілгаць. Да? Па-першае, кінуў усіх у ковід, па-другое, нахабства і лжы, і па-трэцяе, вось такі неймаверны гвалт, у які немагчыма паверыць. Як вы думаеце, чыя гэта ідэя была пра 80%? Ну, розныя кажуць. Так, кажуць, што там, груба кажучы, адны раілі пад 60%, я чуў, што гэта прапанова з боку Шэймана. Іншыя кажуць, што выйграла Качанова з ідэяй пад 8%. Ну, гэта на ўзроўні плётак так глыбока ведаць, што там вось у адміністрацыі, у бліжэйшым коле. Ну, можа, было б цікава, канешне, пачытаць чые-небудзь мемуары гадоў праз 5, 7, 8, 10. Але зараз, ну, наўрад ці мы проста зможам нешта высунуць больш такое абгрунтаванае, чым плёткі. Але калі ўявіць, што сапраўды яны б напісалі там каля 60, як вы думаеце, былі б пратэсты ці не? Прынамсі, у такім маштабе, з такімі наступствамі. Цяжка сказаць. Цяжка сказаць. Тут яшчэ ж трэба разумець, што склаўся фактычна ідэальны шторм, да? Калі забраць з мінулага, да, адзін з чыннікаў, напрыклад, калі б ось ковіда б не адбылося ў 2020 годзе. Была б беларуская рэвалюцыя? Хутчэй за ўсё была, да? Але можа не ў 2020 годзе пазней. Калі б не было вось такой неймаверна нахабнай і лжы. Быў бы выбух ці не? Ёлкі, ну, можа б і быў, але сапраўды, можа, каб ніжэйшая. Калі б не было такога гвалту, да? Дурнога нематываванага, які проста ўзрушыў усё. Працягнуліся бы пратэсты столькі, выбухнула б такая рэвалюцыя. Гэта ўсё вось такія спекуляцыі, а што было б калі? Ну, цяжка сказаць. Ну, такой матэматычнай мадэлі, на якой гэта можна было падлічыць, няма не створана. Але як вы думаеце, зараз лукашэнкаўцы спрабуюць неяк змяніць сваё становішча ўнутры Беларусі, неяк вярнуць любоў народа, вярнуць сабе рэйтынгі? Ведаеце, я думаю, не. Мне падаецца, што адбылося, умоўна кажучы, такое расчараванне ўлады ў беларускім грамадстве. Да? Таму што
Памятаеце словы чалавека вельмі падобнага на Караева, запіс гукавы быў, які казаў пра Ціхановскага, што той прыехаў на самую цішайшую ніву, на самы пакорны народ. Ну, то это само па сабе проста як можна грамадзян вось так трактаваць, але у гэтым вельмі добра бачна, у гэтых фармулёўках, кім для ўлады з'яўляюцца людзі. Не грамадзянамі, якія нешта вырашаюць, да? А вось гэтай працоўнай сілай, цішайшай нівай, якую трэба стрыгчы, там кіраваць, і ўсё. Ад гэтых людзей не мусіць нічога залежыць. А 20-й год паказаў, што гэта не ніва цішайшая. Гэта людзі, гэта грамадзяне. І самае галоўнае, што адбылося асэнсаванне вось гэтага, да? Людзьмі звацца. Не проста людзьмі, не проста беларусамі, хаця гэта таксама вельмі важна. Грамадзянамі, якія вырашаюць самі. Гэта зразумелі і грамадзяне, гэта зразумела і ўлада. І таму, хоць Лукашенка, тут не столькі ўлады, сам Лукашенка, я так разумею, хутчэй за ўсё вельмі сумуе, што любоў, нават не каханне, любоў прайшла, і памідоры завялі. Ён мусіць вельмі б хацеў, каб гэта прыйшло назад, але адкаціць вось тое, нават у індывідуальнай памяці, што яму казалі «зыходзь у лицо аграмадны натоўп», так? Прычым не буржуяў, не алкаголікаў, а людзей з заводаў, адкаціць гэта забыць, прабачыць. Это немагчыма. І таму тое, што яны робяць, гэта выключна палітыка бізуна, так? І вось гэты заклік душы ўлады, на калені станьце і пакайцеся, паўзіце, паўзіце, паўзіце. Вось у чым логіка, у чым палітыка. Пра тое не тое ж, каб не залагодзіць грамадства, а хаця б наладзіць нейкую супрацу, я не кажу пра дыялог, а просто супрацу. Адзінае, што можна ўзгадаць, максімум гэта тое, што замарозілі кошты. Усё. Больш нічога. Як вы думаеце, які зараз у яго рэйтынг даверу? Можа быць. Ясна, што мы не ведаем дакладных лічбаў. Слухайце, проста у лічбаў ёсць магія. Але трэба разумець, што лічбы даволі рухомыя. Лічбы залежуць ад кантэкста, і на лічбы трэба глядзець у дынаміцы. І таму можна вось калі прафесіяналы аналізуюць працэсы электаральныя непасрэдна перад кампаніяй, заўсёды задаецца шэраг пытанняў. Так? Ведаеце палітыка? Не ведаеце. Давяраеце? Не давяраеце. Прагаласавалі б? Не прагаласавалі. А далей, звычайна, ідуць пары. Да? Вось калі б выбіраць паміж гэтым і гэтым, гэтым і гэтым, гэтым і гэтым. І далей ужо выбудоўваецца нейкі такі інтэгральны паказнік перспектыўнасці ці магчымасці чалавека у выбарах выйграць. Адносна таго, што зараз адбываецца ў краіне, глядзіце, сітуацыя вельмі спецыфічная. Можна казаць пра тое, што у Лукашенка сапраўды ёсць такое ядро прыхільнікаў. Так? Я б казаў, што гэта перш за ўсё не ўсе, зразумела, але перш за ўсё гэта дзяржслужбоўцы, гэта сілавікі, гэта добрая частка бюджэтнік, не ўсе, зноў жа, і шэраг іншых. І калі казаць пра памеры, то ядерны такі, які будзе галасаваць за Лукашэнку пры любых умовах. Я б казаў, што яго не больш за 20-25%. Так? Прынамсі, такая лічба была, калі глядзелі вось у 2020 годзе. Там задаваўся шэраг пытанняў. Гэта тыя людзі, якія будуць апраўдваць Лукашэнку ў любым выпадку. Што астатняе гэта падман. Лукашенка гэта наш светач, гэта той, хто вырутыя, абароніць, і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. І будуць людзі, якія будуць падтрымліваць не столькі асобу, колькі палітыку Лукашэнкі,
Гэта тыя людзі, для якіх вельмі важная сацыяльная дзяржава, гэта вельмі важная падтрымка дзяржавай найбольш уразлівых слаёў насельніцтва, гэта ягоная апеляцыя да таго, што дзяржава ўсіх абараняе, гэта ягоная апеляцыя, што мы даем дармовую школьную адукацыю, сістэму аховы здароўя і так далей. Яны будуць слухаць, там верыць, не верыць, гэта ўжо такое, але важная вось гэта сацыяльны складнік. Такіх людзей таксама не так шмат. Я б казаў, што падтрымка вось такія асобы палітыкі на ўзроўні там 30-35%. Астатнія, хто будуць выказваць, калі зараз запытаць, гэта тыя, хто сітуатыўныя, гэта тыя, хто задаволеныя тым, што Беларусь сваімі войскамі не ўдзельнічае ў вайне з Расіяй. Так? Гэта тыя, хто кажуць, што слухайте, эканоміка не рухнула, нешта ж там робіцца і гэтак далей. І у пэўным сэнсе вось гэты адсотак, які больш за 25, ядзернага гэта 25%, тут будзе вельмі валацільная штука, вельмі валацільная доля, таму што вельмі шмат будзе залежыць ад альтэрнатывы. І вось, калі казаць пра рэйтынг Лукашэнка ў папярэднія гады, ён жа мэтанакіравана вынішчаў і будзе вынішчаць не толькі супернікаў, але і тых, хто патэнцыйна гэтым супернікам можа стаць. Каб у людзей у галовах не было вось гэтага варыянта параўноўваць, таму што, як я разумею, добрая частка галасуе за Лукашэнку просто, а за каго яшчэ? То бок, па факту, гэта штучна зменшаная, вынішчаная магчымасць выбару. Яе няма. Разумееце? А калі, што паказаў 2020 год? Калі з'явілася магчымасць выбару, мы атрымалі апракінуючыя выбары. А як вы думаеце, вось гэтая беларуская мантра, абы не было вайны, як яна зараз уплывае? Насамрэч, яна ўплывае ў два бакі патэнцыйна, таму што з аднаго боку, так, Лукашенко не ўвёў беларускія войскі ва ўкраіну з аднаго боку. З другога боку, тут мы выносім за скобкі задушкі пытання аб тым, што фактычна Беларусь удзельнічае ў вайне з юрыдычнага пункту гледжання, таму што гэта той момант, які трэба будзе яшчэ давесці шырокай аўдыторыі ў Беларусі. Зараз все проста, ракеты не ляцяць, мы не удзельнічаем. І тым больш ракеты ўжо не ляцяць больш за год. Так? Але Вагнер прыйшоў на Беларусь. На Беларусь прыйшла ядзерная зброя. Так? І вось гэта пытанне тое, якое вельмі неадназначнае для беларускага грамадства. І мы бачым, што нават прыхільнікі Лукашэнкі не вельмі добра ставяцца да гэтых момантаў. Таму што, зразумела, войскі ў вайне не ўдзельнічаюць. Адзін поінт. А другі поінт, а вось, усё прыходзіць. Плюс да таго, трэба разумець, што ў 2020 годзе, калі ўсё адбылося, і зноў чарговы раз усе сказалі, як такое можа быць? Тады грамадскія настроі, яны абрынуліся. Усе чакалі апакаліпсісу. І эканамічнага, і вайсковага, і тое, што будзе проста ядзерная зіма. І гэта зараз адбіваецца на тым, што людзі вдыхаюць, кажуць, апакаліпсіс адклаўся. І эканоміка не абвалілася, неяк жывем, нешта зарабляем. І праз гэта сумарна настроі крыху падвышаюцца. Так? Мы бачым, што і падвышаецца і заробак, прынамсі, пакуль. І праз гэта добрая частка кажа, можна жыць. А на каго разлік з гэтымі ура-патрыятычнымі песнямі Ганны Сялук? Гэта жонка Дмітрыя Лукашэнкі, якая сачыняе «Ах, Александр, Александр», на што спадзяюцца улады, калі вось гэта прасоўваюць? Шчыра кажучы, тут цяжка
каментаваць вот такія даволі крынжовыя рэчы, таму што гэта можа быць і проста індывідуальная ініцыятыва. Так, вось Бондарова ходзіць там гнабіць усё, што беларускае, нехта кажа Саша, Саша, не 3%, а 99,9 і гэтак далей, любім там усе справы. Я не думаю, што гэта сістэмная нейкая рэч, якая можа паўплываць на нешта, акрамя асабістых там амбіцый таго, хто гэта робіць. Хаця Бондарова ў гэтым сэнсе значна больш шкодная і такая ўплывовая асоба, чым Ганна Сялук. Як вы думаеце, хто можа яе перамагчы, Бондарову? І чаму з ёй дагэтуль як бы ніхто не змагаецца, фактычна? Слухайте, ну, гэта такі варыянт вось гарадскога сумасшедшага, які трапіў у такое дзяржаўнае русла, з якой, ну, мы бачым насамрэч, што час ад часу, калі вось вельмі заносіць, што Бондараў, што таго ж Азаронка, да, тыя, хто, груба кажучы, у адной з імі камандзе праўладнай, яны проста кажуць, слухайте, ну ўжо можа неяк суцішцеся, да? Але нават абмежаваць іх даволі складана будзе іхнім кампаньёнам, таму што праз гэта могуць узнікнуць падазрэнні, так? Гэта ты што? Можа, ты змагар тайны і гэтак далей? Таму ад яе будуць хутчэй дыстанцыянавацца, так, каб, ну, не запэцкацца. Але каб яе астанавіць, гэта трэба будзе, каб яе занесла моцна, яе некалькі разоў заносіла, так, калі яе так это адцягвалі. Вось. Ну, трэба, каб яе занесла, каб яе сказалі стоп і закрылі капітальна. Але, ну, гэта малаверагодна, мне падаецца. А як вы бачыце, вось гэтая агалцелая прапаганда, тварамі якой з'яўляюцца і Азаронак, і Гладкая, і Лебедзева, можна шмат прыгадваць асобаў, яна ўплывае на меркаванне, на погляды беларусаў? Я вельмі сумняюся. Яны хутчэй вось могуць уплываць на такіх жа прапагандыстаў, як яны самі, і на некаторую частку адміністрацыі. На адміністрацыі прэзідэнта, магчыма, там на кіраўнікоў райвыканкамаў, аблвыканкамаў і так далей. На грамадства цалкам, ну, знаете, быў такі момант, калі жыў ва Ўкраіне, размаўлялі з украінцам, у кампаніі яму паказалі Азаронка, ён так паглядзеў, так пасмяяўся, кажа, ну, такі файны стендап. Ну, кажу, слухай, ты не зразумеў, гэта не стендап, гэта палітаналітык ці як. Ён не зразумеў, у сэнсе. Ну, гэта ж, гэта, ну, як бы такой звар'яцелы поток чагосьці, гэта нават потокам думак не назавеш. Кажу, не, гэта натуральная вось перадача, вось дзяржаўнае тэлебачанне. І, ну, хлопец проста выпаў, таму што, ну, гэта не прапаганда, гэта не інфармацыйна, там, публіцыстычна ці нейкае там нешта. Гэта проста звар'яцелы поток нечага. Да? І, наколькі я ведаю, ну, сацыёлагі звычайна так не кажуць, абапіраючыся на нейкія там выключныя кейсы, але ёсць выпадкі, калі людзі хутчэй талерантна ставіўшыся да улады, паглядзеўшы на Азаронка, сказалі, ну, пэўна, калі ён з гэтай каманды, то мне крыху не разам з гэтай камандай, я хутчэй вось кудысьці далей, чым вось гэта вось нешта. А як вы думаеце, чаму зараз мы назіраем, як лукашэнкаўцы сабачацца, грызуцца паміж сабой, што іх не задавальняе ў існуючай сістэме? Пэўна, больш паказальна будзе параўнаць іх, ябацік, груба кажучы, і тых, хто супраць. Але яны зараз паміж сабой грызуцца. Так, таму што іх насамрэч нічога не аднае. Да? Вось калі тут ёсць каштоўнасці, ёсць агульныя мэты, таму што тут таксама ёсць спрэчкі, і часам даволі жорсткія. Але ёсць агульная платформа, так бы мовіць, да? Каштоўнасная, прадэмакратычная і гэтак далей. А тут, пэўна, грошы, пэўна, невялікія, так? Пэўна, нейкая улада і барацьба за увагу першага крэсла. І ўсё. Там жа больш нічога таго, што іх лучыць,
Ну, пэўна, яшчэ страх. Гэта таксама моцны матыватар. Зместа, стратэгій, каштоўнасцей там няма. І таму вось гэта як галодныя сабакі. Адзін з адным лаюцца, грызуцца. Ну, хай грызуцца, гэта добра. Сябры, буду вельмі ўдзячна, калі вы паставіце нам лайк, таму што так больш беларусаў змогуць убачыць наш контент. Гэты выпуск тока мы записываем у цэнтры Беластока, у хабе «Новая зямля». Гэта адзін з галоўных цэнтраў беларусаў Беластока. Менавіта тут адбываюцца розныя канцэрты, імпрэзы, сустрэчы, абвесткі пра якія вы зможаце знайсці на старонках хаба ў інстаграме, фейсбуку ці тэлеграме. А таксама, калі у вас ёсць ідэі сваіх праектаў, якія вы хочаце зрабіць тут альбо ў калабарацыі з камандай хаба, то пішыце ім у гэтых сацыяльных сетках. Яны абавязкова вам адкажуць. Дзякуй, што вы з намі, і дзякуй, што дапамагаеце току. Можете расказаць пра чысткі ў інстытуце сацыялогіі ў акадэміі навук? Як яны адбываліся? Агульна у акадэміі Гусакоў усё ж такі намагаўся неяк зрабіць так, як бы убраць тых людзей, якія заміналі, але ўсё ж такі не моцна ўзварухнуць акадэмічную супольнасць. Таму была хваля, калі выкінулі з акадэміі фактычна з дзесятак чалавек, так? А пасля паступова пачалі выціскаць людзей. Не працягваць кантракт, там зрабіць так, каб чалавек звольніўся і гэтак далей. То бок вялікіх такіх хапуноў як бы нібыта і не было. Але паступова тых людзей, у каго была адкрытая грамадзянская пазіцыя, іх натуральна з акадэміі, ну, можа, выкінулі, гэта не вельмі так добра апісвае сітуацыю, але вось тое, што выціснулі і ўбралі, гэта факт. Як шмат зараз там сілавікоў працуе? Хто задае тон? Акадэмія заўсёды была пад каўпаком у КДБшнікаў, так? Былі куратары пэўныя. Зараз там была інфармацыя, што прызначылі і ў прэзідыум такога смотрящего, да? А тое, што вось зараз адбываецца ў інстытутах, мне цяжка сказаць. Што вы можаце сказаць пра цяперашняга кіраўніка Владзіміра Гусакова? Гэта чалавек, які канчаткова пераўтварыў акадэмію у міністэрства. Разумееце, акадэмія як сацыяльны феномен, гэта сапраўды асабісты такі асаблівы сацыяльны феномен, гэта ўсё ж такі месца, дзе людзі інтэлектуальна беспакойныя такія, яны спрабуюць стварыць новае. Яны спрабуюць рабіць усё, каб раслі новыя веды. Ну, першым гэта распачаў Мясніковіч, насамрэч. Гусакоў працягвае гэту традыцыю, тэндэнцыю. Гэта пераўтварэнне прасторы мыслення у нейкую фабрыку ці міністэрства па абслугоўванню запыту прамысловасці, запыту ўладаў. А што вы можаце сказаць пра Сергея Мусіенку, яго аналітычны цэнтр «Экаом», які там малюе прыгожыя лічбы Лукашэнку? Слухайце, ну, гэта такое пытанне, якое неяк хацеў для сябе высветліць і пачаў гугліць. Што ж усё ж такі за «Экаом», таму што як бренд раз у 5 год, дзесьці пад выбары, гэты бренд усплывае. Я пачаў гугліць, глядзець, а што ж там за людзі, колькі там чалавек працуе, што яны робяць. Гэта, па-моему, у 2020 годзе было, ці ў 19-м. І я не знайшоў нават іх сайта. Да? Пагугліце, можа, я дрэнна шукаў. І мне падаецца, вось гэта ўсё кажа пра сацыялагічную кантору, да, пра даследаванне якой мы нічога не ведаем. Вынікі даследаванняў, якія нідзе не публікуюцца, а ёсць толькі бренд, ёсць толькі лицо, адно, да, і ёсць толькі лічбы, якія час ад часу агучваюцца ў падтрымку існуючага ладу. І ўсё. Таму пра сацыялагічную арганізацыю, пра «Экаом» як сацыялагічную арганізацыю я б не казаў.
Шмат хто кажа, што ў аўтарытарнай сістэме пры дыктатуры ўвогуле сацыялогія не можа існаваць. Вы згодныя з гэтым? Не згодны, хутчэй не згодны. Чаму? Таму што пытанні задаваць людзям можна. Ну, а як чалавек адкажа на пытанне, вы падтрымліваеце Ціханаўскую зараз? Вось глядзіце, а тут ужо далей прафесіяналізм даследчыка. Так? Таму што калі сапраўды запытваць вось такія небяспечныя пытанні адразу, да, сапраўды людзі будуць адмаўляцца. Але можна задаваць шэраг пытанняў, якія будуць бяспечнымі, якія не будуць трыгерыць чалавека, трыгерыць на тое, каб ён альбо выйшаў з даследавання, альбо пачаў ілгаць. Да? І з шэрагу такіх пытанняў тады ўжо можна выбудоўваць нейкі інтэгральны паказнік, які хай не ў лоб будзе казаць за гэта ці за гэта, але будзе, дзякуючы якому інтэгральнаму гэтаму паказніку мы будзем разумець, што чалавек хутчэй сюды схіляецца, да? Ці хутчэй сюды. Таму даследаванне праводзіць можна, але праўда ў тым, што некаторыя пытанні у лоб задаваць просто не мае рацыі. А ў якім стане беларуская навука зараз увогуле? У дрэнным. Агулам у дрэнным. І насамрэч гэтая тэндэнцыя была не першы год, да? Таму што гэта і слабая ўключанасць у міровую супольнасць, сусветную супольнасць, гэта арыентацыя на Расію. І зараз, на жаль, мы бачым, што вось гэтыя моманты пагаршаюцца, да? Таму што ідзе мэтанакіраваная такая палітыка ўлады, каб пераарыентаваць на Расію ўсё. Да? Маўляў, там і грошы будуць, і ідэалагічна гэта правільна. Ну і гэта працуе на тое, што сапраўды акадэмія навук у прыватнасці, яна ператвараецца ў частку дзяржавы, у тым ліку і з рэпрэсіўнага пункту гледзячы. Ці знаёмыя вы асабіста з Лідзіяй Ярмошынай? Не давялося сутыкацца. Як да яе ставіліся ў інстытуце сацыялогіі? Як мне падаецца, вось да 2020 году было даволі моцнае размежаванне ўсё ж такі паміж грамадствам і уладай. І дзесьці вось там з сярэдзіны 10-х гадоў вось гэтае разыходжанне, яно толькі нарастала. Да? Груба кажучы, кожны займаўся сваёй справай. І таму вось стаўленне інстытута сацыялогіі да Ярмошынай магло быць такое ж самае, як, напрыклад, да Сі Цзіньпіня. Вось дыстанцыя прыкладна аднолькавая. Вось яны дзесьці там, абы не заміналі рабіць тое, што мы робім. Вось і ўсё. А Ярмошына на стол атрымлівала нейкія даследаванні, лічбы, дадзеныя, што ў грамадстве адбываецца напярэдадні выбару? Глядзіце, наколькі я разумею, сістэма была прыкладна такая. Даследаванні, якія праводзіў інстытут, справаздачы ішлі перш за ўсё ў прэзідыум. Так? Кіраўнік прэзідыума, ён фактычна знаходзіцца на ўзроўні аднаго з міністраў. І якую частку нашай інфармацыі бралі і клалі ў папачку з сабой, якую частку там дасылалі ў адміністрацыю, і адміністрацыя клала ў папачкі ўсім, я проста не ведаю. Магчыма, хутчэй за ўсё нешта даходзіла, а вось чыталі ці не, слухайте, я думаю, што абсалютная большасць не чытала. Таму што ім папачкі кладуць шмат, на грамадства ім чхаць. Можа, хто і чытаў, хто яго ведае. А як вы думаеце, якая роля Ярмошынай была ў гэтай сістэме? Бо калі уявіць, што замест Ярмошынай сядзела б іншая жанчына ці мужчына, ці змянілася б штосьці? Тут можна разважаць толькі гістарычна, так, таму што пра апошнюю пяцігодку, што там адбывалася, вельмі цяжка. Прынамсі, я не ведаю. Да? Але тое, што на пачатку фармавання лукашэнкаўскага рэжыма Ярмошына згуляла агромністую ролю, як бы гэта факт. Да? Таму што
яна ж прыйшла на месца ганчара, дзякуючы ёй была перароблена цалкам сістэма, арганізацыйная сістэма правядзення выбараў. Калі фактычна улады атрымалі магчымасць маляваць тое, што ім было патрэбна. Як яно далей, ці ўключалася яна ў якія іншыя пытанні, я проста не ведаю. А як вы думаеце, хто сфальсіфікаваў экзіт-полы ў Беларусі? Калі я не памыляюся, гэта былі лічбы, якія Іра Лашук, па-мойму, з былым нархозам рабіла. Як там адбываецца механізм, я ведаю тэорыю, як тэарэтычна праводзяцца экзіт-пулы. Да? Як рабілася ў менавіта тым выпадку, не ведаю. І я лічу, адзін з маіх галоўных такіх поспехаў на пасадзе дырэктара інстытута я лічу у тым, што мяне атрымалася вывесці інстытут вось з гэтай механікі. Да? Таму што раней на ўсіх папярэдніх выбарах інстытут сацыялогіі прымаў удзел у правядзенні экзіт-пулаў. Зараз, у 2020 годзе, я зрабіў так, каб інстытут у гэтым удзел не прымаў. І я вельмі задаволены, што, прынамсі, пакуль я быў дырэктарам, ні адной лічбы ілжывай за подпісам інстытута сацыялогіі у інфармацыйную прастору не трапіла. У тым ліку экзіт-пулаўскіх. Як вы думаеце, колькі Ціханаўская набрала ў 20-м? Цалкам магчыма, што больш за 50%, я думаю. Кажаце, яна выйграла? Тое, што яна выйграла б у другім туры, гадалкі не хадзі. Магчыма, што яна выйграла і ў першым туры. Як вы думаеце, якая можа быць у яе падтрымка зараз унутры краіны? Вельмі складана сказаць. Перш за ўсё пра тое, што трэба разумець, што гэта быў пратэсны кандыдат. Так? Па-другое, трэба разумець, што людзі стаміліся. Стрэс і даволі моцны працэс дэпалітызацыі. І трэці фактар, трэба разумець, што людзі выключаныя з інфармацыйнай павесткі. Так? Людзі проста не маюць інфармацыі. Добрая частка і не маюць і не хочуць мець. Адны не маюць, другія не хочуць мець інфармацыю аб тым, што робяць дэмакратычныя сілы ўвогуле і Ціханаўская ў прыватнасці. І таму, што зараз, якое стаўленне да Ціханаўскай, трэба было б лічбы глядзець. Калі мы будзем абапірацца на дадзеныя народнага пытання, гэта даволі свежыя дадзеныя, гэта чэрвень 23 года, то аб Ціханаўскай ведаюць аб яе дзейнасці 97%, давяраюць 83%. Я лічу, гэта вельмі моцна ўзровень падтрымкі. Адзінае, што шкада, што нельга гэтыя лічбы экстрапаляваць на ўсё грамадства. Выбарка народнага апытання датычная толькі тых, хто падтрымліваў пратэст, толькі пра дэмакратычнай часткі грамадства. А каб усё грамадства апытаць, гэта трэба крыху іншыя метады. У 2020-м за Ціханаўскую галасавалі не толькі тыя, хто за беларускую, еўрапейскую, незалежную Беларусь, але і тыя, хто за Расію Пуціна, фактычна. Як вы думаеце, чаму так адбылося і ці можа ў будучыні штосьці аб'яднаць гэтыя дзве супольнасці разам зноў? Вось глядзіце, зараз як мінімум два пытання, у якіх ёсць сінхрон і кансэнсус паміж рознымі часткамі беларускага грамадства. Па-першае, гэта пытанне вайны. Яна не падабаецца ўсім. Па-другое, гэта пытанне суверэнітэту. Нават тыя, хто выбіраюць усходні шлях развіцця, яны кажуць, усё так, але кожны ў сваёй кватэры, кожны ў сваім дамку, кожны ў сваёй краіне. І ўсё. Апішыце схему, па якой вы сёння дзеліце беларускае грамадства на 9 груп і як Лукашенка ставіцца да кожнай з іх? Мне падаецца, што даволі добра вылучаецца група людзей, каго можна назваць бліжэйшым кругам. Так, гэта, перш за ўсё, мовна кажучы, сям'я,
і бізнесмени з яго атачэння, тых, каго мы можам назваць гаманцамі рэжыму. Так. Ну, мы ведаем і што ёсць і беларускія, і расійскія бізнесмены, і замежныя, і гэтак далей. Адна частка. Другая частка – гэта вярхушка сілавікоў, якія змагаюцца таксама за ўвагу першага крэсла, якія паміж сабой такое, хутчэй за ўсё, зрабілі спаборніцтвы. Так, хто больш заслугоўвае назвы апоры, апірышча рэжыму. Да? І, хутчэй за ўсё, ну, вось тое, што бачна па дзеяннях розных сілавікоў, хутчэй за ўсё, першае месца тут у пракуратуры, у генеральнай пракуратуры. Далей можна вылучыць такую групу, як бюджэтнікі. Так? Ну, з усёй найноўшай гісторыі Беларусі мы бачым, што стаўленне вельмі спецыфічнае да гэтай групы, і яна ўспрымаецца хутчэй як тыя, хто вінен дзяржаве, як тыя, хто мусіць быць удзячным за тое, што дзяржава дала працу, за тое, што дзяржава плоціць грошы, за тое, што дзяржава зноў жа будуе сацыяльную дзяржаву. Хаця тая сацыяльная дзяржава апошніх гадоў, ужо больш за 10 гадоў яна вельмі моцна сціскаецца. І зараз бачна, што яна ўсыхае ўсё больш і больш і больш, але вось такое стаўленне, як фактычна да прыгонных, да, якіх можна накіраваць і на суботнік, якіх можна накіраваць і на спартовыя мерапрыемствы, забіць трыбуны, яна захоўваецца. Другая частка – гэта не бюджэтнікі. Так, гэта тыя, хто працуе ў прыватным сектары, і прыватны сектар, ён, хутчэй за ўсё, у вачах рэжыма выглядае як такі класавы вораг, які статус ворага замацаваўся вось менавіта ў 2020 годзе. Ён падтрымліваецца донатамі, фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, так, якая насамрэч грамадзянская дзейнасць і самаарганізацыя, ўзаемная падтрымка, але гэта ў пэўным сэнсе сапраўды ставіць пытанне, што ж гэта за дзяржава, як яна арганізуе працэсы, як яна кіруе эканомікай, грамадствам, сацзабеспячэннем і так далей. І таму тыя, хто робяць самі, тыя, хто не атрымоўвае заработную плату, так, а сам зарабляе, яны выпадаюць з логікі дзяржавы. Яны такія субстанцыянальныя, ну, хай не ворагі, хай праціўнікі, так? Таму што ворагамі сталі іншыя групы. Гэта вось трэці сектар. Гэта не дзяржаўныя, не камерцыйныя арганізацыі, якія спрабуюць самі вырашаць пэўныя пытанні. Экалагічныя, палітычныя, ну, палітычныя, канешне, ворагі, таму што у нас толькі адзін палітык у краіне. Урбаністы, ну і гэтак далей, так? Таму што пытанняў, з якімі мы сутыкаемся па жыцці, іх сапраўды шмат. Вось грамадзянская супольнасць, таксама ворагі зрабілі ворагамі тых, каго называюць тунеядцамі, так? Ну і фактычна нават не ворагі, а тых, каго выкрэсліваюць з беларускага грамадства, выкрэсліваюць з беларускага грамадзянства, гэта тая частка грамадства, якая з'ехала, так? Таму што змаганне з ёй ідзе, ну, фактычна мэтанакіравана. І гэта пачалося не ў 2020 годзе, так? Калі пайшлі размовы пра забарону галасаваць за мяжой, калі скасавалі магчымасці рабіць пашпарты за мяжой і гэтак далей. І іх выкрэсліваюць з ліку беларусаў, з ліку беларускіх грамадзян. Як вы думаеце, а як група бюджэтнікаў ставіцца да Лукашэнкі? Ім вельмі складана, і там таксама, ну, галоўнае, што трэба разумець, калі мы глядзім на любую схему апісання грамадства, што людзі ўсе розныя, так? І у пэўным сэнсе мы гэта мусім не толькі ўлічваць, мы мусім гэта паважаць. Калі мы хочам будаваць дэмакратычнае грамадства, мы мусім глядзець на людзей як на тых, хто мае права быць адрозным. І людзі, якія працуюць у бюджэтных арганізацыях,
трэба разумець, што не ўсе, мякка кажучы, задаволеныя тым станам, які у іхных прафесійных асяродках, у прыватнасці і агулам вось, у бюджэтнай сферы складаецца. Так? Таму што гэта і медыкі, і настаўнікі, і пенсіянеры, і гэтак далей. І зразумела, што на частку вось гэтая рыторыка ўладаў аб тым, што дзяржава робіць для вас усё, і вы за гэта мусіце дзяржаве адплочваць як мінімум лаяльнасцю, для некаторых гэта логіка працуе. Шмат для каго гэта не працуе. Так? Таму што чалавек разумее, што ён робіць працу, ён плоціць падаткі, і дзяржава мусіць за гэта нешта вяртаць. Вяртаць паслугамі, вяртаць там абаронай краіны, абаронай суверэнітэту і гэтак далей. Таму вось гэтыя групы, я іх вылучаў не з пункту гледзяча іх унутранай аднароднасці, да? Таму што тут трэба па-іншаму працаваць. А гэта хутчэй бачанне таго, якую карціну малюе ўлада праз свае патрабаванні да людзей. Разумееце, не тое, як людзі групуюцца самі, а як хацела б выбудаваць грамадства ўлада. Як вы думаеце, пры якіх умовах тыя, хто супраць Лукашэнкі, былі гатовыя, калі б не падтрымаць яго, так, то прынамсі змірыцца? Такое магчыма? Я не думаю, што вось гэтае замірэнне ці дэпалітызацыя, якая зараз ідзе, яна прывядзе да вялікага якаснага росту вось ядзернага электарату Лукашэнкі. Цяжка задаваць людзям пытанні пра давер начальніку концлагера. Таму што гэта не давер, гэта максімум падначаленне. Гэта максімум таго, каб зрабіць так, каб ты не трапіў у наступную расстрэльную групу. Як вы думаеце, колькі ў беларускім грамадстве пасіянарных ябацек, то бок тых, хто гатовы актыўна дзейнічаць, выступаць, абараняць Лукашэнку? Я думаю, што, груба кажучы, палову можна назваць па імёнах, па імёнах і прозвішчах. Вось. А тое, што іх не шмат, іх вельмі не шмат, гэта было вельмі добра бачна ў 2020 годзе. Да? Калі на пратэсныя мітынгі выходзілі сотні тысяч, то на праўладныя набраць дзесяткі тысяч гэта было амаль выключна невыкананая задача. Так? Я нагадаю, што звозілі на аўтобусах і за грошы. Фактычна на палову прымусовым такім парадку. Вось і ўсё. Гэта больш наглядна нешта такое вельмі цяжка прыгадаць, каб праілюстраваць тое, што ініцыятыўнай такой дзейнасці ў падтрымку рэжыма, яе няма. Як змянілася за апошнія 3 гады беларускае грамадства агулам? Грамадства зараз сапраўды, вось як прагназавала Марыя Калеснікава, яно закатана ў асфальт. І яно, калі працягваць вось гэтую аналогію, яно трамбуецца. Усё тое, што не трапляе ў вызначаныя дзяржавай межы, вырызаецца, выкошваецца, выціскаецца за межы грамадства, так? І ў тым ліку за мяжу геаграфічную. І таму вельмі цяжка казаць пра структурныя змены. Хаця даследаванні паказваюць, што жыццё не толькі паўсядзённае, не толькі тое, што людзі ходзяць на працу, людзі ходзяць там на нейкія імпрэзы, у крамы, працягваецца і грамадзянскае жыццё. Але яно сапраўды ў такім партызанскім фармаце. Гэта, дарэчы, цікавае даследаванне. Не так даўно надрукаваў Біпарт менавіта пра тое, як зараз, у якім фармаце выжываюць і дзейнічаюць структуры грамадзянскай супольнасці, якія засталіся ў Беларусі. Яны ёсць. Яны дзейнічаюць, але гэта сапраўды дзейнасць, партызанская дзейнасць на мяжы выжывання. А светапоглядныя змены адбыліся? Вось я думаю, што тут сапраўды адбыўся выбух. І сапраўды можна казаць, што ў пэўным сэнсе адбылася такая нацыянальна-грамадзянская перакадзіроўка у значнай часткі беларускага грамадства.
адбылося пераасэнсаванне шмат якіх рэчаў. Пераасэнсаванне сябе, што значыцца быць чалавекам, што значыць быць грамадзянінам і што значыць быць беларусам. Беларусы цярпілы? Не. Калі б былі цярпілы, то не выжылі б. Правільна казаць, мне падаецца, пра тое, што беларусы памяркоўныя. Так? Адзінае, што вось гэтае слово часцяком перакладаюць не вельмі дакладна, а часам зусім недакладна. У любой мове ёсць словы, якія нельга на іншую перакласці адзін ці двума словамі. Да? Вось. І памяркоўнасць – гэта тое ж самае. Што такое памяркоўнасць? Гэта тое, калі чалавек, людзі, група не вырашаюць гвалтам, не вырашаюць адразу. Да? Гэта калі трэба ўзяць час, падумаць, жонкай абмеркаваць, з суседзямі можа параіцца. Тады ўжо ты робіш нейкую выснову, кажаш, ну, вось так. І збіць з гэтага ўжо тады даволі складана. І гэта, як мне падаецца, ось тая асаблівасць, якая сапраўды фарміравалася, выкшталцоўвалася не гадамі, а тысячагоддзямі, і дзякуючы якой беларусы выжылі, асабліва цягам вось апошніх 2,5, пэўна, стагоддзяў, калі я неяк падлічыў, фактычна можна было казаць, што там да 80-х гадоў мінулага стагоддзя было толькі адно пакаленне, толькі адно, якое магло пражыць жыццё, не бачучы вайны. Не бачучы вайны, ці паўстання, ці контррэвалюцыйных зачыстак і гэтак далей. Вось. Да гэтага трэба дадаць і такі момант, што спецыфіка беларускіх земляў, што ў гады Вялікага княства, што ў нават ранейшых княстваў, мы заўсёды жылі з суседзямі не ў геаграфічных такіх вялікіх межах, да? А нават у межах аднаго паселішча. Калі твой сусед, ён мог быць іншы па мове, да? Па рэлігіі, па прававых сваіх асаблівасцях. Гэта не толькі жыды ці яўрэі, як зараз кажуць, так? Таму што гэта яшчэ і мусульмане, гэта і балты, і палякі, і рускія, і у нас нават шатландцы былі. Да? Гэта і праваслаўныя, і каталікі, і мусульмане, і гэтак далей. Вось гэта, ну, скажем, ці распалосіца, калі няма агульнага праваслаўнага поля, ці агульнага славянскага поля, ці яшчэ якога, яна прымусіла, выпрацавала ў нас такія асаблівасці, што нехта штосьці сказаў, зрабіў, і ты такі думаеш, ага, ну, можа, у яго там свая Пасха, ці можа, у яго рэлігія так патрабуе, ну, зрабіў. Абы не лез у мой агарод. Таму што я ў сябе раблю тое, што і я. Лічу правільным, што патрабуе моя мова, рэлігія, нацыянальнасць і гэтак далей. То бок, глядзіце, тут такая дзіўная штука. Звычайна, у большасці працэсаў нацыянальнага будаўніцтва працэсы ідуць адносна чужога. І гэты чужы мае нацыянальныя асаблівасці. Так? Там, ну, умоўна кажучы, для француза чужы немец. Ну, ці італьянец, ці там іспанец. Это, по-моему, цудоўна было прапісана у адным з артыкулаў Юліі Чарняўскай. Яна казала, што для беларусаў чужы гэта не нацыянальны маркер, а сацыяльны. Чужы гэта не той, хто размаўляе на іншай мове, а той, хто займае іншую сацыяльную прыступку. Таму чужы, звычайна, гэта вайсковец, гэта поп ці ксёндз, гэта пан, і неважна, пан рускі ці паляк. Разумееце? А тыя, хто для другой, на другой зямлі быў бы чужым, яўрэй, каталік, праваслаўны ці там мусульманін. У нас ён быў не чужы, ён быў іншы. Зразумела, што сацыяльная дыстанцыя з ім болей, чым са сваім такім жа. Але ён не чужы. Чужы – гэта тут.
І праз гэта выпрацоўваецца і пэўная такая памяркоўнасць, таму што трэба паўза, каб зразумець, чалавек нешта зрабіў, гэта наезд на цябе, ці гэта ён робіць проста праз свае там нацыянальна-культурныя, этнічныя і гэтак далей асаблівасці. Вось. А беларусы талерантныя? Для беларусаў характэрна большая сацыяльная дыстанцыя да ўсіх. Ну і дадзеныя гэта паказваюць. Тэарэтычна гэта можна назваць талерантнасцю. То бок, калі мы кажам, што талерантнасць – гэта цярпімасць да іншых поглядаў, тады так. Можна сказаць, што беларусы хутчэй талерантныя. Так? І тут даволі цікавыя таксама ёсць кейсы. Напрыклад, мы ведаем, што яўрэйскіх пагромаў на тэрыторыі Беларусі было значна менш, чым ва ўсіх нашых суседзяў. І прычым можна казаць, што калі яны адбываліся, то хутчэй пад іншым уплывам. Напрыклад, там берасцейскія, градзенскія пад уплывам казацкага руху. Там 19 стагоддзе, тут хутчэй, ну, прынамсі, я чытаў такія выкладкі, што там вельмі моцны ўплыў быў расійскага кіраўніцтва. І пагромы, ну, ледзь не цэнтралізаваныя былі. Нават калі мы здымаем вось гэта пытанне ўплыва, чыста статыстычна, мы ведаем, што значна іх меней было. Таму з аднаго боку даводзіцца чытаць пра тое, што беларусы могуць быць нецярплівымі, напрыклад, да людзей з іншым колерам скуры. Але, ну, гэта пытанне, з чым параўноўваць. Калі параўноўваць з ідэалам, ну, то, пэўна, мала якая краіна можа цалкам да ідэала дастасавацца. Але калі параўноўваць з суседзямі, то я думаю, што беларусы больш талерантныя. Вы говорыце пра сацыяльную дыстанцыю у тым сэнсе, што кшталту вось я жыву ў маёй хаце, мне да яе справа, а што там іншыя людзі, яны все трошку на аддаленасці ад мяне, мне не так важна, што там адбываецца. Так, это пэўны такі... Адзінае, што я б казаў, я хацеў адразу сказаць пэўны індывідуалізм, але гэта я б хутчэй назваў сямейны індывідуалізм. Таму што вось калі на ўсходзе перш за ўсё абшчына, вялікая група, на захадзе перш за ўсё я, асоба, то ў Беларусі, гэта была ў мяне такая думка і нейкія факты у яе такое пацверджанне знаходзіў, што сямейная такая хутарская штука. Хутарская, сямейная, гаспадарчая такая структура нейкая ёсць. Ну, дарэчы, і на пачатку 20-го стагоддзя, калі памятаеце, быў такі Прышчэпаў, якога пасля рэпрэсавалі, ён таксама лічыў, што для беларускай гаспадаркі больш за ўсё пасуе менавіта такое хутарская арганізацыя. Як вы думаеце, чаму зараз пачалося паляванне на памерлых класікаў? Ну, таму што гэта беларушчына. Таму што яны шмат хто пісалі менавіта ў той час, калі трэба было змагацца з расійскім уплывам, з расійшчынай, і будавалі сваю творчасць менавіта з такімі матывамі. А гэта зараз дзяржаве зусім не пасуе, так? Вось. І простое, што на базе беларускай класікі, беларускай класічнай літаратуры можна выбудоўваць нацыянальную самасвядомасць. А яна ўладам зараз як нож у сэрцы. Як вы думаеце, чаму яны яшчэ не забаранілі Янка Купалу, аўтара покліча «Жыве Беларусь»? А я не здзіўлюся, калі праз некаторы час пэўныя ягоныя творы могуць трапіць пад забарону. Цалкам магчыма. Але чаму яны яшчэ не пасягнулі? Да ўсяго рукі не дайшлі. Плюс, гэта будзе зусім ужо вапіюшча. Таму што калі выкінуць з падручнікаў па літаратуры, напрыклад, Купалу, Коласа, Быкова, што застанецца? Застанецца не так шмат таго, вось такіх слупоў, такіх кутніх камянёў, на якіх можна выбудоўваць тую ж самую, напрыклад, школьную праграму. Простое. Як вы думаеце, ці працуе дэманізацыя Захаду у Беларусі?
яна працуе крыху па-іншаму. Менавіта вот як фігура ворага, да, такога экзістэнцыйнага, які марыць разбурыць Беларусь, хутчэй за ўсё не. Але прапаганда працуе такім чынам, што з уяўленняў выкрэсліваецца магчымасць разглядаць заходні кірунак развіцця, дэмакратычны кірунак развіцця як натуральную опцыю для беларускага грамадства, беларускай дзяржавы. І мы рабілі даследаванні, чаму людзі выбіраюць усходні кірунак, заходні кірунак, чаму насамрэч ўсё роўна, хаця і папулярнасць гэтага варыянта знізілася, і фактычна гэта маламагчыма. Нейтралітэт, так званая сярэдняя пазіцыя. Вось, і людзі казалі, што добрая частка не разумее, проста шчыра, да? Натуральна не разумее, якім чынам Беларусь, як дзяржава, Беларусь як краіна можа стасавацца з Захадам. Вось на гэта прапаганда і працуе, на тое, каб выключыць магчымасць разглядаць любыя варыянты цывілізацыйнага, палітычнага, геапалітычнага руху куды-небудзь, акрамя як быць побач з Расіяй. А як ставіцца зараз да Расіі вайны і беларусы? Вось тут такі крыху парадаксальны, але працуючы варыянт. Насамрэч, любая масавая свядомасць, яна будуецца на парадоксах, на такіх супрацьлегласцях. З аднаго боку, вайна сапраўды гэта табу для беларускага грамадства, табу для беларускага мыслення, і таму, як я казаў, ёсць кансэнсус. Беларусь удзельнічаць у вайне не мусіць. Абсалютная большасць беларусаў супраць, з аднаго боку. А вось з другога боку ўсё роўна такое лагоднае, спагадлівае стаўленне да Расіі ёсць. Зразумела, што і прапаганда працуе менавіта на гэта, але тут трэба ўлічваць і тое, што сапраўды шмат чалавечых сувязяў, свойскіх сувязяў з Расіяй застаецца. І таму з аднаго боку беларусы супраць вайны, а з другого боку ўсё роўна там даволі вялікі адсотак, я зараз па памяці не скажу, колькі менавіта, падтрымка Расіі ў пэўным сэнсе захоўваецца. А Пуціна як персона? Вось тут я знайшоў толькі дадзеныя народнага апытання, гэта пратэсная частка. Пуцін там, яго, умоўна кажучы, рэйтынг, хаця гэта не зусім правільна казаць, ніяк яго няма. Што гэта значыць? Для пратэснай часткі Пуцін вораг. А да Зеленскага вядома, як беларусы ставяцца? Да Зеленскага вось адно з апошніх апытанняў, гэта, па-мойму, не лета, а вясна. Гэта пратэсная частка, зноў жа, умоўна кажучы, адзнака яго дзейнасці была на 4,5. Яшчэ раз падкрэслю, сярод пратэснай часткі. Не татальная падтрымка, таму што ўсё ж такі ёсць пытанні адносна пазіцыі Зеленскага да беларускай дэмакратычнай супольнасці, да таго, у прыватнасці, чаму дасюль не было сустрэчы з Ціхановскай, хаця ўжо, падаецца, больш выразна акрэсліць сваё стаўленне і да вайны, і да Ўкраіны, і да Расіі, немагчыма. Як вы думаеце, ці можна пераўпэўніць тых, хто за Лукашэнку і за Пуціна? Разупэўніць іх, памяняць іх мысленне, выбар? Усіх нельга, я думаю. Будзе ўсё роўна пэўная частка. Пра адсоткі тут цяжка сказаць, колькі. Можа, там і 10, і 15%, якіх пераўпэўніць не атрымаецца. Таму што з гісторыі мы ведаем, напрыклад, што нават пасля паразы Германіі ў вайне ўсё роўна была даволі істотная частка нямецкага грамадства, якія лічылі, што Гітлер усё рабіў правільна, што ніякіх канцлагераў, дзе вынішчаліся дзесяткі і сотні тысяч чалавек, не было. Быў такі эксперымент, груба кажучы, калі такіх людзей адвозілі, там, не памятаю, ці то ў Майданак, ці куды, казалі, гэта ўсё пастаноўка,
ну, знаёмая нам рыторыка, гэта падробка, якую зрабілі спецыялісты з Галівуда, насамрэч нічога такога не было. Таму ўсё роўна застанецца пэўная частка, якая будзе казаць, што Лукашенко ўсё рабіў правільна. Плюс трэба разумець, што будзе вялікі час, колькі ён будзе працягвацца немагчыма, калі будзе крызіс у эканоміцы, калі будуць цяжкасці ў жыцці, і тады магчымыя вось такія папулістычныя рэчы, калі будзе такі рэсентымент па таму жыццю, які быў за Лукашэнкам. Якія аргументы могуць падзейнічаць, каб пераўпэўніць іх, што тое, у што яны вераць, ну гэта хлусня. Разумееце, не кожны чалавек хоча думаць пра рэчы, якія выходзяць за межы яго паўсядзённасці. Не кожны чалавек хоча вырашаць складанае пытанне. Не кожны чалавек хоча кіраваць сваім жыццём. І вось на такіх ніякія аргументы не падзейнічаюць. Для тых жа, хто гатовы думаць, выпрацоўваць сваё меркаванне, для іх трэба інфармацыя. Для іх трэба, з імі трэба працаваць і паказваць, якім ёсць свет. Да? Прынамсі тое, што ў Беларусі вось у 10-х гадах рабілі незалежныя медыа, тое, што людзі бачылі, калі выязджалі ў Еўропу, калі навучаліся дзеці, калі з'яўлялася разуменне, што жыццё можа быць вельмі розным і што не дзяржава табе дае тое. А гэта ты зарабляеш, ты плоціш падаткі, і гэтыя падаткі вяртаюцца табе цераз паслугі і чыноўнікаў, і ўрачоў, і настаўнікаў, і грамадскага транспарту, і ЖКХ, і гэтак далей. То бок фактычна трэба вось такая адукацыйная дзейнасць, каб было разуменне, праз што і як працуе дзяржава, працуе грамадства, як працуе эканоміка тая ж самая. І мне падаецца, што у значнай часткі грамадства гэта ёсць. Так? Таму што, як казалі людзі, мне гэта вельмі уразіла, вельмі ўсцешыла, калі людзі пісалі і казалі: ёлкі-палкі, сілавікі жывуць за кошт нашых падаткаў. Што яны робяць? Вось гэта разуменне мусіць прапагандавацца, падымацца і ўзмацняцца. Як вы думаеце, калі ў Беларусі могуць адбыцца перамены? Гэта пытанне на 100 000 мільёнаў даляраў, канешне. Глядзіце, я лічу абсалютна шчыра і ўпэўнена, што ў Беларусі ў 20-м годзе пачалася рэвалюцыя. Рэвалюцыя як тыя сацыяльныя змены, якія выспявалі дзесяцігоддзямі. Да? Пачынаючы ад працэсаў урбанізацыі, індустрыялізацыі, лічбафікацыі, каштоўнасных зменаў далей. Зараз мы пражываем этап вельмі жорсткай контррэвалюцыі. І сапраўды тое, што зараз адбываецца ўнутры краіны, гэта такая жудасная замарозка, да? Закатванне ў асфальт. Але цалкам вынішчыць тое, што адбылося ў 20-м годзе, тое, што назапасілася за той перыяд, немагчыма. Плюс агромністая колькасць людзей, актыўных людзей, зараз працуюць на карысць пераменаў звонку. Ну і да таго трэба разумець, што Беларусь гэта не сферычная краіна, не сферычны конь у вакууме, гэта краіна, якая ўдзельнічае воляй ці неволяй у тых працэсах, якія адбываюцца ў Еўропе. У тым ліку, можа і перш за ўсё, у вайне ва ўкраіне. Таму зараз вельмі такі сціснуты гістарычны перыяд, калі змены могуць распачацца, ну, літаральна на наступным тыдні, да? А можа і праз год, а можа і праз 5. Невядома. Але уся справа ў тым, што проста чакаць не выпадае.
калі мы будзем проста сядзець роўна, нічога не рабіць, нічога і не будзе здарацца, да? Таму што рэвалюцыя можа замарозіцца і выбухнуць там праз дзесяцігоддзі. Таму трэба працаваць, трэба рабіць тое, што можам. А калі ў Расіі застанецца Пуцін, беларусы могуць спадзявацца на перамены? Яшчэ адно вельмі складанае пытанне. Спадзявацца можна заўсёды, але трэба нешта рабіць. Зразумела, што будзе шмат лягчэй, калі аслабне Расія, калі аслабне расійскі ўплыў на Беларусь, тады будзе лягчэй. Калі не аслабне, будзе цяжэй. Як вы думаеце, чаму Лукашенко так баіцца лічбаў? Бо яны з часоў ковіду засакрэцілі ўсё, што толькі можна было засакрэціць. Мне падаецца, што ўсё ж такі нейкае такое вось жаданне працягваць быць народным, любімым, прынятым грамадствам лідарам, ўсё ж такі ў яго ёсць. Так? Таму што вось гэтая патрыархальная логіка, таму што што б ён не казаў, вось хтосьці прыдумаў бацька, ну беларусы не называлі яго бацькай, ну. Прыдумалі, запулілі, і ён вось, як сапраўды, як вусатая какетка, кажа, ай, не называйце мяне бацькам, але бачна, што яму гэта прыемна. То бок, я думаю, гэта чыста псіхалагічная такая штука, калі непрыемнае адкідваецца. Вось насамрэч, гэта ўсё непрыемнае, гэта падробка зроблена ў Польшчы, як мы ведаем, там ужо колькі гадоў, дзесяткаў. А насамрэч у нас усё добра, ось хрустальны сасуд, мы яго нясем, і будьце ўдзячныя за то, што ось мы яго нясем, нікому не аддадзім. Як вы думаеце, чаму рэжым так баіцца парламенцкіх выбараў 24-го года? Раней гэтыя парламенцкія выбары праходзілі ўвогуле незаўважна ні для грамадства, ні для рэжыма, такое адчуванне. Я думаю, што яны не столькі баяцца парламенцкіх выбараў, неважна, ці то парламенцкіх, ці то не парламенцкіх, а колькі любой магчымасці неяк узрушыць грамадства. Так? Таму што, хоць хай яны не бачуць сацыялогіі, так, яны бачуць, што рух нейкі, ён ідзе. І ёсць разуменне, што лепей не стала. Таму і лічбы сакрэцяцца, так, ты ж эканамічныя. Перспектыва таго, каб залагодзіць сітуацыю, каб зрабіць так, як было раней, ніякіх. І адзіны інструмент, які ў іх ёсць, фактычна, гэта ціск. Гэта бізун, гэта рэпрэсіі. І ўсё роўна нават для сябе трэба рабіць абгрунтаванне. Навошта ціснуць? Таму, што ворагі, таму, што здраднікі, і таму, што вось будзе значная для краіны падзея, і, значыць, ворагі будуць усё ўзрушваць. Трэба неяк рэагаваць, трэба ціснуць, трэба зачышчаць, трэба перафарматаваць палітычную прастору, трэба пасіліць супрацьдзею ідэалагічную і гэтак далей. То бок тут, як мне падаецца, не столькі важныя самі выбары, колькі кантэкст, які не суцяшальны. А як вы думаеце, як могуць прайсці прэзідэнцкія выбары 25-го года? Пачкай, это трэба дажыць. Я б далёка так яшчэ не глядзеў, таму што... Засталося ўсяго нічога. Ой, божачкі, засталося вельмі шмат. Так? Таму што ўсё роўна зараз гістарычны час такі сціснуты, такі імклівы, так хутка адбываюцца падзеі, якія могуць перафарматаваць існаванне не толькі ўсходняй Еўропы. Я кажу, я нават асобна пра Беларусь не кажу, не толькі ўсходняй Еўропы, усяго свету. Што прагназаваць тое, што будзе менавіта ў Беларусі праз 1,5 гады, я б не ўзяўся. Як вы думаеце, а хто з палітыкаў апазіцыйных ці лукашэнкаўскіх мог бы перацягнуць электарат Лукашэнкі жанчыны 50+? У Лукашэнкі не толькі жанчыны 50+, гэта па-першае. А хто там яшчэ асноўная сіла? Я б казаў, што гэта сілавыя органы, гэта адміністрацыйная вертыкаль і іхнія
суродзічы, то бок сілавікі, адміністрацыя, пенсіянеры, ну і частка вось бюджэтнікаў і ўразлівых групаў таксама. Так, таму што гэтыя людзі не разумеюць, якая можа быць альтэрнатыва. Так хто можа перацягнуць гэты электарат? Я думаю, што хутчэй за ўсё гэта будзе чалавек з Беларусі, які зараз у Беларусі. З уладных колаў? Наўрад ці, з уладных колаў не. Я думаю, мы яго хутчэй не ведаем, гэта будзе нешта кшталту эфекту бабарыкі. Не абавязкова з бізнес-колаў, так? Гэта можа быць, як Рэйган быў акцёрам, так? Як Вацлаў Гавел, ці як Лех Валенса, ну, то бок прыкладаў шмат. Не абавязкова бізнесовец. А тое, што з уладных колаў крайне малаверагодна. Калі мы возьмем там зараз верхушку, там Галоўчынка, Качанаў, ці там Белаконяў, хто заўгодна. Гэтыя людзі, можа б, хтосьці ўнутры хацеў бы, але я вельмі сумняюся, што такі чалавек, які там ёсць, зможа са сваім бэкграўндам зарганізаваць астатніх. Таму што там будзе, хутчэй за ўсё, такая ж бойка, як вось мы назіраем зараз сярод прапагандыстаў. Адзінае што, гэта можа, калі хтосьці там кшталту, не ведаю, Віктара Лукашэнку, напрыклад. Як вы думаеце, як беларускае грамадства ставіцца да Мікалая Лукашэнкі? Ну, можна казаць зараз, што з яго намагаюцца зрабіць такі нейкі варыянт прынца сучаснага, з налётам глянца. Але наколькі гэта будзе ўспрынята грамадствам, вялікае пытанне, таму што тыя, хто пастарэй, памятаюць, як Лукашенко цягаў гэтага дзіцёнка адразу, куды заўгодна, і стаўленне хутчэй не як да, умоўна, палітыка, а як да дзіцёнка Лукашэнкі. І вось гэтае дзіцёнак, яно будзе над ім вісець, я думаю, даволі доўга. І з аднаго боку, з другого боку, напрыклад, у Віктара Лукашэнка гэтага няма. Гэта, ну, асобная, не вельмі, скажем, можа, для шырокіх колаў вядомая асоба, але малодшы Лукашенко, ён будзе, ну, мне так падаецца, ён будзе, хутчэй за ўсё, вельмі доўгі час яшчэ проста дзіцём Лукашенка. Вось гэта ідэя з тым, каб браць малога яшчэ Колю, такога хлопчыка, які, ну, зусім яшчэ такога невысокага росту, з сабой паўсюль на сустрэчы вельмі высокага ўзроўню палітычнага. Яе прыпісваюць брытанскаму лорду Тимати Беллу, у якога была свая піар-кампанія Белл Поттінгер. І менавіта для таго, каб стварыць Лукашэнку імідж такога сямейнага чалавека. Як вы думаеце, гэта спрацавала ў свой час? Гэта дапамагло Лукашэнку падвысіць рэйтынг? Не ўпэўнены. Зусім не ўпэўнены, таму што Лукашенко з гэтым крыху перабіраў, як мне падаецца. Таму што нават калі ў Мінску адбыўся выбух у метро, то, груба кажучы, яшчэ дым быў. Калі не памыляюся, Лукашенко нават туды гэтага Колю пацягнуў. І я памятаю вось гэтыя пытанні, якія пасля ўзнікалі. А навошта? Што ты хочаш гэтым атрымаць? І хутчэй было, ну, тут увага была не на вобраз Лукашэнкі, як чалавека сямейнага ці там што, а куды ён цягне дзіцёнка? Навошта ён заўсёды яго з сабой? То бок гэта хутчэй вызывала такое непаразуменне. Ну, а навошта? Раскажыце пра вашу сям'ю. Вы шматдзетны бацька. Зараз дзеці навучаюцца ва ўкраінскай школе дыстанцыйна. І там навучаюцца ўжо, па-мойму, 3-й год. Ну і да таго трэба адзначыць, што ў беларускай школе, скажем так, адхадзілі мы толькі 2 гады, хаця хлопцы зараз у 11 класе, выпускны. Вось. А далей, 2 гады адхадзіўшы у малодшай школе, мы перайшлі на дамашняе навучанне, пасля на дыстанцыйнае, таму што, ну, мы былі незадаволеныя ні якасцю выкладання,
не тым, як, ну, прынамсі, у нашай школе ставіліся настаўнікі да і педагагічнага працэсу, і да... Ну, карацей, у нас было вельмі шмат пытанняў да школы, таму мы вырашылі, што самі дадзім адукацыю дзіцям. Ну, прынамсі, вось школьную. А калі акрэсліць, ну, асноўныя пункты, што не так з беларускай школай? Беларуская школа накіравана не на чалавека, не на дзіцёнка, правильно адзначу, не на чалавека, да? Таму што дзіцёнак для іх успрымаецца ўсё роўна як элемент сістэмы, і ты мусіш быць падначаленым сістэме. Калі перш за ўсё правілы, перш за ўсё нейкія незразумелыя нормы, і калі сам ось навучаўся, ну, гэта ўспрымаецца як ну, так свет збудаваны, да? А калі ты дарослы і глядзіш ужо па-іншым і кажаш, а навошта, ну, тое ж самае, навошта вось тут 4 клетачкі адступаць? Дзіцёнак памылкі не зрабіў, усё палічна правільна, да? А яму зніжаюцца знаку, і ты такі, што за фігня? Плюс, як бы, і я, і жонка, мы людзі так збольшага налаштаваныя на тое, каб задаваць пытанні, каб знаходзіць нейкія аптымальныя шляхі развіцця, каб эксперыментаваць, і мы вырашылі, што, ну, пэўна, школа гэта не той сацыяльны інстытут, які дасць максімум нашым дзіцям. Як вы думаеце, вось гэтыя заклікі Качанавай нараджаць актыўна, яны на кагосьці працуюць? У вас 4. Ну, даволі унікальная сітуацыя зараз. Ну, я думаю, што не такая актуальная. Беларусы гатовыя былі нараджаць, там ось гэта асабліва першы, гэта пачатак нулёвых, калі была вера у тое, што можна жыць, да, што ты можаш планаваць, працаваць. А зараз гэтай упэўненасці няма, і праз нейкія заклікі дзіўнага чалавека працаваць гэта не будзе, зразумела. Зараз беларускія ўлады актыўна спрабуюць насаджаць ідэалогію ў школах. Як вы думаеце, гэта працуе? Ведаеце, на жаль, часткова гэта будзе працаваць. Таму што ўсё роўна пэўны давер да сістэмы адукацыі ён ёсць. Усё роўна частка бацькоў будзе казаць, слухай настаўніка, слухай, што табе кажуць, будзе працаваць гэты аўтарытэт. Плюс, калі мы кажам пра тое, што ўключанасць у сеціва, дасяжнасць інтэрнэт-рэсурсаў будзе перабіваць прапаганду, насамрэч не заўсёды. Таму што для таго, каб працаваць з супярэчлівай інфармацыяй, трэба пэўныя навыкі. І, па вялікаму рахунку, школа, вось гэтыя навыкі, навыкі працы з інфармацыяй, навыкі выпрацоўкі свайго меркавання, школа мусіла б вось менавіта над гэтым працаваць, да, рабіць чалавека адукаваным і спрактыкаваным у такіх рэчах. На жаль, далёка не ўсе педагогі гэта ўмеюць рабіць самі. І сама сістэма адукацыі, яна не заточана на тое, каб чалавек думаў, сумняваўся, выпрацоўваў свае меркаванні. Таму, на жаль, будзе пэўны ўплыў сапраўды. А наколькі падлеткі апалітычныя? То бок, наколькі яны цікавяцца палітыкай, у прынцыпе? Падлеткі, яны насамрэч вельмі розныя. Калі мы бярэм малодшых падлеткаў, да, у іх перш за ўсё гульнявы складнік працуе. Калі мы бярэм падлеткаў крыху старэйшых, для іх вельмі важным з'яўляецца сваё атачэнне, да, аднагодкаў. І наколькі зможа гэта ўсё быць палітызаваным, гэта вялікае пытанне. Тут насамрэч можа ўплываць і школа, і медыйная прастора, да, таму што гэта ўжо пытанне топікаў, пытанне таго, пра што людзі размаўляюць, якія мадэлі абмеркаванняў, тэмаў, тых ж самых гістарычных этапаў будуць ім цікавы, да? Якое кіно яны глядзяць.
пра герояў якіх часоў, якіх краін яны размаўляюць, якую музыку яны слухаюць. Таму тут як бы пытанне палітызацыі гэта вельмі складанае ў тым сэнсе, што калі б было палітызаванае грамадства, падлеткі, моладзь таксама выцягваліся. І мне падаецца, тут хутчэй трэба было б казаць, над чым можна працаваць, гэта пра беларусізацыю, пра папулярнасць беларускай літаратуры, беларускага кіно, беларускай музыкі. Вось праз гэта можна было б нейкім чынам працаваць з падлеткамі. Ваша дачка застаецца ва ўкраіне? Старэйшая, так. Чаму яна там застаецца? Як вы да гэтага ставіцеся? Яна дарослы чалавек. Мы зразумела, што мы хвалюемся, але мы з павагай ставімся да яе выбару. А Украіну яна полюбіла, мы да вайны часцяком ездзілі, ну, мы фактычна кожны год ездзілі. Вось. Украіна шчырая краіна, это свабодная краіна, і тады вельмі добра гэта назіралася. З аднаго боку, як бы такі лёгкі хаос, да? А з іншага боку, гэта натуральна прастора свабоды, і гэта падкупае, таму яна там. Бліц. Карл Маркс ці Карл Поппер? Поппер. Чаму? Маркс таму, што монстр, як бы сказаць, такі магутны дыназаўр, але яго трэба вельмі моцна перапрацоўваць. Так, з Попперам працаваць лягчэй, ну, як бы наўпрост. БДУ ці ІГУ? Вельмі файнае пытанне, але, пэўна, ўсё ж такі БДУ будучыні. Тэорыя вялікага выбуху ці малады Шэлдон? Тэорыя вялікага выбуху, яна мне спадабалася болей. А вы той глядзелі? Да. Клас, а мне малады Шэлдон. Ну, Бабарыка ці Ціханаўскі? хутчэй Бабарыка. Карпенка ці Ярмошына? Файна. Ведаеце, ось як персанаж ці аб'ект для вывучэння, напэўна, хутчэй Карпенка. Таму што я яго не разумею ўвогуле. А вось тую даму я хутчэй, пэўна, разумею, чаму яна так ці іншым чынам сабе паводзіла. Полацк ці Наваградак? Так, ну, Наваградку я не быў, таму Полацк. Аліварыя ці Ліцкая? Так. Лидская. Причем лидский стаут. Это супер. Мое любимое пиво. Щиро. Абсолютно. Лепей я не пил. Як беларусы ставяцца да прэм'ера Романа Галучынкі? Вось гэта першыя, умоўна кажучы, першыя асобы дзяржавы, якія у іншых грамадствах могуць разглядацца як патэнцыйныя там супернікі ці там тыя, хто могуць змяніць наступнымі быць прэзідэнтам і так далей. У Беларусі так не працуе. Тэарэтычна людзі могуць ведаць, што Галучынку, што Макея, што Качанаву і гэтак далей. Але іх вага у глазах грамадства, ну, мякка кажучы, невысокая. Таму што людзі разумеюць, што сёння там Брыло, напрыклад, міністр сельскай гаспадаркі, а заўтра ён сядзіць. То бок яны ніхто у параўнанні з Лукашэнкам. І разглядаць нейкія іх палітычныя перспектывы можна толькі, ну так, вельмі абстрактна ў межах нейкай гульні ў бісер. А як вы думаеце, Качанова, якую Лукашенко стараецца пасылаць, улагоджваць канфлікты, разбаўляць з народам, з жанчынамі, за яе на свабодных выбарах маглі б прагаласаваць людзі? Ну, тут трэба было паглядзець, як бы Качанова сябе паводзіла у свабоднай сітуацыі. Так? Таму што мы ж яе такую ніколі не ведалі і не бачылі. Гэта чалавек, які выбудаваў ці якому выбудавалі кар'еру не столькі праз яе там нейкія прафесійныя кампетэнцыі, а выключна дзякуючы вось абсалютнай лаяльнасці.
І тое, што зараз бачна з яе выступаў, дарэчы, як і ў Галоўчынкі, это адсутнасць асобы. Калі паглядзець, як такога ні Галоўчынкі, ні Качанавай няма. Гэта проста транслятары думак Лукашэнкі. Калі яны нешта кажуць, яны кажуць: Александр Григорьевич, вось тое-тое. Лукашенко сказаў тое. Лукашенко... Іх, як тых, хто можа сказаць «я хачу тое», «я зраблю тое», іх фактычна няма. І Качанова ў гэтым сэнсе для Лукашэнкі даволі такі зручны персанаж, я выбачаюся, нават інструмент, да, якім ён намагаецца зрабіць адчуванне, што ў улады ёсць і жаночая частка. Вось як Коля гэта інструмент для таго, каб зрабіць Лукашэнку крыху больш чалавекам, паказаць, што ў яго нібыта таксама ёсць сям'я. Ну, ось так і Качанова нібыта, груба кажучы, як вось нібыта яго жонка, ці жаночая частка, інь і янь рэжыму, але фактычна як гульца яе няма. Як вы думаеце, а да Савета Рэспублікі і Палаты прадстаўнікоў агулам як ставяцца беларусы? Як у людзей запытацца, што лепей, там, Мазераці ці Ламбарджіні? Ці запытацца вось у чалавека, які ніколі не трымаў у руках рыдлёўку, запытаецца, якая рыдлёўка лепей вось з завостраным такім канцом ці з такім вось прамым. Людзі не сутыкаюцца з гэтымі інстытуцыямі з аднаго боку, з другога боку, і самі інстытуцыі, яны ж нічога не вырашаюць. І таму стаўленне, яно вельмі абстрактнае з аднаго боку. З другого боку, я думаю, калі мы запытаем у людзей, што такое адно і што такое другое, ну, я б сказаў, што больш за палову іх не адрозніць. Таму што гэта фікцыі, гэта не інстытуты. Ці вераць беларусы ў беларускую армію? Хутчэй так. Збольшага, калі вось глядзець на... Я зараз узгадываю дадзены Інстытут сацыялогіі, давер да арміі заўсёды быў высокі. Наколькі высокі? Я думаю, што было пад 50-60%. Тыя, хто арміі давяраюць, таму што армія тэарэтычна раней быў з аднаго боку даволі блізкі інстытут, так, таму што большая частка мужчын праз яго прайшла. З другого боку, армія нідзе ні ў чым да 20-го года не, так бы мовіць, не замазаўшыся была. Так ведалі, што была дзедаўшчына, так ведалі, што як бы нічога асабліва добрага там няма, але і у ніякіх такіх шэрых справах, асабліва ці чорных, яна не была замазаная. Ці давяраюць беларускім судам людзі? Вось гэта я паглядзеў і, напрыклад, ну, праўда, дадзеныя, гэта за 21 год давер да судоў быў на ўзроўні 20-25%. Як ставяцца да міліцыі? Да міліцыі прыкладна тое ж самае, так? Ну, там плюс-мінус, што называецца, памылка выбаркі. Вось фактычна, калі я казаў пра ядзерны электарат у Лукашэнкі, 20-25%, так? Гэта вось тыя людзі, якія будуць цалкам давяраць усім структурам рэжыму. А як беларусы ставяцца да праваслаўнай царквы і да касцёла? Насамрэч, беларусы даволі нерэлігійныя людзі. Калі параўноўваць зноў жа з усімі нашымі суседзямі, што з Расіяй ці Украінай, што з Польшай ці Літвой, у нас даволі секулярнае грамадства. І чыста па факту падзела, што ёсць праваслаўныя, ёсць каталікі, чым гэта падзел, як кажуць адмыслоўцы, ён збольшага культурны. Да? І вызначаецца не тым, што ходзіць чалавек у царкву ці ў касцёл, а хутчэй тым, па якому календары ён адзначае там Раство ці Пасху. Вось. І з гэтага давер да праваслаўнай царквы больш, чым для касцёлу. Таму што праваслаўных у Беларусі больш, чым каталікоў. Дзякуй вам за размову. Калі ласка.
Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі вам ёсць чым падзяліцца пасля прагляду гэтага тока, то пішыце думкі свае, перажыванні у каментарах пад відэа. Я буду чытаць і адказваць. Дзякуй, што вы з намі. Падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя выпускі ток. І на канал Наша Ніва Ньюз, дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.